Здарова, нешта мы зацягнулі з часткай для патрыёну, якую вы не паслухалі, а маглі паслухаць, калі былі падпісаны на наш патрыён. Да, там пра фільмы, які ідуць на Оскар. Хто на гэты раз хуесос і ўсё такое. Прывітанне, з вами першы гікаўскі 73-й выпуск. Класічненька, ні грама карыснай інфармацыі, пераскокі з тэмы на тэму, ностальгія і ўсё, што вы так любіце. Прывітанне, Віталь. Як твоенная справа? Ніколі ў жыцці у цябе не пытаў на падкасці, як у цябе так справа. А можна далей не пытаць? Выгляд, нібыта мы ведаеш прафесіяналы тут. Тыпу гэта... Вітаначкі, першы раз бачымся. Так, это... Лічуючы, што да гэтага сядзелі 3 гадзіны. На радыё Магілёў, калі мы прыязджалі працаваць туды раніцу, 4 раніцы, вы спачатку там а 4 ты прыязджаеш, і ўжо ў 5 ты пачынаеш працаваць у этэры, і вы ўжо за гэты час ужо папіздзелі, папалілі, і гэтак далей, і у цябе пачынаецца ў 5 раніцы включэнне, спачатку ідзе адбіўка, а пасля гэтага вы пачынаеце размаўляць, і табе трэба зрабіць першы выгляд таго, што ты выспаўся, і ты вельмі бадзёры, а ты сядзіш просто як ёў был апошняй. 2 хвіліны да этэру ты стаяў на вуліцы, дзе ведаеш там -3, ты стаіш просто у цішотцы, паліш папіросу з кавай вось гэтай таннай з аўтамата хуёвай. Вось, і у цябе пачынаецца прывітанне, Вячеслав, як вашыя справы? Мы з вами не бачыліся там бла-бла-бла. Ніколі. Так, вы не бачыліся ў этэры, але пахуям, што вы з ім кожны дзень працуеце, і ён літаральна насупраць цябе сядзіць. Вось. І табе трэба вось сабе гэта давіць. А ты ж разумны чалавек. Гэта магія тэлебачання. Што? Гэта магія тэлебачання. Магія радыё, хутчэй. На тэлевізіі там крыху па-іншаму. А што, да тое ж самае, ну. На тэлевізіі у нас сёння госць Вітаначкі. Калі ранішняе шоу, тыпу вось «Добрай раніцы Беларусі», всяго гэтага, тады там так. Але, ну, слухай, на ДРБ звычайна гэтых, ну, раней я не ведаю, як зараз, і зараз похуй як. Раней яшчэ, чым вельмі моцна адрознівалася, што ты працаваў на ДРБ, ці ты працаваў там умоўна на радыё Магілёў, радыё Менскіх і так далей. На ДРБ за табой заязджаў кіроўца, які цябе забіраў з дому і вёз цябе на студыю. А на радыё такога ніколі ў жыцці не было. І гэта радыё, бля, у нас рэйтынгі ўжо не вельмі, давайте вы неяк самі. Рэйтынгі, камон, там нават немагчыма вызначыць, колькі людзей цябе слухае. Слухай, я ўпэўнены, што дакладна слухае мая бабца. І дальнабой. Ужо не. І дальнабой. Бля, радыё памірае. Таму подписывайтесь на подкаст першы гікаўскі. Вось. Мы паміраем, але не так хутка. Так, спасылачкі унізе. Вось. Мы б сказалі, што нам таксама абрэзалі фінансаванне, але ў нас яго ніколі ў жыцці не было. Дайце 25 000 евро, калі ласка. Бля, слухай, ну вот табе даюць 25 000 евро на 2 месяцы. Ты б не запісаў першы гікаўскі кожны дзень? Мне здаецца, у нас бы, блядь, подкасты былі по 12 гадзін. З тобой бы выходзілі ў 6 раніцы на змену і до 6 вечары просто. Ведаеш, 5 разоў на тыдзень. Так. І як мы з тобой напяргалі, каб пайсці папаліць, мы б з тобой шукалі чалавека, які нас заменіць. Ну, у тебе з гэтым прасцей, слухай, у тебе котка ёсць. Ты можешь пасадзіць яе просто. Ну так. Яна такая мурмяў, вітаначкі. Яна таксама можа гэта... не расказваць пра гікаўскія навіны. Час ад часу. Яна таксама метагік. Так. Ну, яна ж як-небудзь датаркалася да твайго свіча. Ужо гік. Ну, слухай, да, яна звычайна у мяне Xbox, ён у мяне зараз на стале няма увогуле месяца, таму што вось у мяне стаіць аграменны 34 цэлі монік, побач ляжыць ноут, з абедзвюх старон стаяць маніторы, на якіх я з гукам працую, стаіць родкастер, які пішаць гук, і у мяне тут, ну, літаральна няма месяца. За маніторам стаіць свіч, крыпленне для, ну, гэты штатыў для телефона, які зараз мяне запісвае. Вось, і мне некуды паставіць Xbox, акрамя як паставіць яго пад стол. Вось, і ён ляжыць просто на падлозе,
і калі я запускаю Xbox, моя котка вельмі моцна любіць на ім спаць. Вось мне здаецца, што ў мяне ён калісьці просто згарыць, таму што там же праз верх ідзе выду, і яна вось якраз на ім ляжыць. Магчыма. Чаму не? Слухай, галоўнае, каб не котка, блядь. Трэба было ў Лепусах, дарэчы, спытаць, ці трэба разбіраць сваю кансоль, там яе чысціць, і мяне тэрмапасту і ўсё такое, тому што... Лепус, калі глядзіш, адкажы. Так, прабач. Дарэчы, тыдзень таму выйшаў выпуск з Лепусам, ахуенны атрымаўся, вельмі задаволены. Так, можете пайсці паслухаць, паглядзець. Так, і там паслучкі на Patreon занесці. Я нават спецыйна выходны ўзяў, каб яго зрабіць. Сур'ёзна? Ну, у мяне была магчымасць, тыпу, пайсці на працу, папрацаваць 8 гадзін. А я сказаў... Пайсці працаваць на завод на 8 гадзін. Ці я магу ўзяць выходны. Я такі, давайте выходны. Я не хочу на 8 гадзін прыходзіць, нема сэнсу, бо мне потым яшчэ і ў мацоўню, бо ў мяне яшчэ і справы. Вось. А потым залевы. Да, так. Ну вось, што уварваўся з навінай, як і Діпсік варваўся ў нашу жыццё. І варваўся ў топы апстору, і топы гугла. Ён увайшоў у топы апстора, не разуваючыся. Такі ў мяне панчлайн. Прыгожа. Карацей, хто не ведае, з'явіўся аналог чата GPT, але ён ад кітайцаў. Не пытайце ў яго, гэта просто LLM-ка, тыпу. Бля, ну распавядай ты, бо я струк яго ведаю, што ты там... Я ведаю, што за яго акцыі ўсёй Амерыкі паляцелі проста ўніз. Але, ну, ці надоўга? Не. Ці казаў я аб тым, што OpenAI нешта выкаціць, каб адказаць на DeepSeek? Казаў. Яны нешта выкацілі? Выкацілі. Вось. Ну, слухай, тут хутчэй новая мадэлька OpenAI, якая вось зараз выйшла, гэта мадэлька, магу блытаць, мне здаецца, она зараз называецца O3 Mini. Так. Вось. Яна хутчэй, вось гэта тое, што вось, калі я пісаў сёння навіну пра гэта, мне здаецца, што гэта, ведаеш, калекцыйная мадэлька для OpenAI нейкая. Таму што, ну, яна накіраваная на аўдыторыю, вось якой яна трэба. Але звычайнаму чалавеку O3 Mini яна не трэба вось увогуле. Ну, слухай, улічваючы, што яны заявілі... Ну, і, дарэчы, я не бачыў, каб чат GPT паказваў табе, як ён аналізуе гэта ўсё. Ну, не, он показывает, там можна гэта на стрэлачку націснуць, і ён табе выкаціць усё, што... Ну, вось, напрыклад, у мяне зараз адчынены чат GPT, звычайны, які быў 4O, звычайны. Вось, і тут няма аналізу. То бок у мяне ёсць запыт, і ўсё, ён мне адразу адказвае. Так, але ты можаш пераключыцца на O1 ці O3, ці вось зараз... Ну, і вось я табе кажу аб тым, што ты пераходзіш, вось я сёння паспрабаваў O3, і там ён паказвае прям весь аналіз, як ён, тыпу, вось так, карыстач спытаў гэта, што я магу яму прапанаваць, ён гэта, вось так. І я такі, прышпільна, але ў DeepSeek гэта было спачатку. Спачатку гэта было... Гэтая функцыя, як я разумею, называецца глыбокі аналіз. Так, гэта было спачатку ў мадэлі O1, якая, як яны прапанавалі, яна рэвалюцыйная была. Вось. Ты ж карыстаўся зараз DeepSeek-ом. Так. Караценечкі агляд, давай. Ты карыстаўся дагэтуль чатам GPT па звычайнай падпіскі за 20 еўра. Слухай, ён... Карацей, ён можа тое ж самае, што можа чат GPT за 20 еўра на месяц, але ён можа гэта бясплатна. І плюс да гэтага табе не трэба чакаць па, ну, там, умоўных па 10 секунд, калі ён, тыпу, выдасць табе адказ. Ён адразу, ты яго спытаў, ён табе адразу піша адказ. Пры гэтым... Што такое? Не, все нормально, мне шум нейкі прорваўся. Давай. Трымай абарону. Пры гэтым ён, ну, тыпу, ну, слухай,
калі убраць калі выключыць функцыю гэтую глыбокага аналіза, я дарэчы так і не разумеў, бо адказы плюс-мінус аднолькавыя, што з гэтай функцыі, што без яе, ты просто бачыш, калі ты вырубаеш гэтую функцыю, ты просто бачыш, як ён аналізуе твой ты просто яму не даеш складаную задачу, над якой яму трэба паразважаць, типу матэматычныя формулы, типа ну так я ж тупы, я не ведаю гэтага, мне тое ж самае. Ну вось, типу мне я паспрабаваў праз яго карацей прадугадаць, куды пойдзе кошт на эфір. Ён на 15-мінутным таймлайне, ён мне плюс-мінус прыблізна той там типу той кошт паказаў. Я такі, гэта хутка, гэта магчыма было б выкарыстоўваць, але не. Але выкарыстоўваць ChatGPT для таго, каб прадказаць нешта непрадказальнае, гэта крышачку вар'яцтва. Ну так, рынок ебе. Вось тут прадказвай, не прадказвай. Галоўнае, што адбылося, акцыі той же самай Nvidia паляцелі ўніз, а яны абрынуліся на 18 сотак, што калі канвертаваць у даляры ці талеры, гэта 600 мільярдаў. Грошы цалкам незразумелыя, таму што звычайнаму чалавеку 600 мільярдаў нічога не кажа. Гэта да халеры. Вось. Я хочу нагадаць, што рынок гэта такая рэч, ён заўжды то абвальваецца, то вырастае, гэтак далей, гэтак далей. Ну, не згодны, дзядзька. Самы галоўны скандал з Діпсікам гэта тое, што ён не распавядае нічога про Тайвань. Бляха. Тайвань — це Україна. Так, добра, мы неяк не туды зайшлі. Самая галоўная сварка і скандал атрымаўся праз тое, што яны выкарыстоўвалі ChatGPT API для таго, каб, груба кажучы, яго навучаць. Дысацыяліраваць гэтую мадэль, як напісана было ў нашай навіне. Я кепска разумею, што гэта азначае. Калі вы разумееце, калі ласачка, напішыце. Калі ж я разумею, што у OpenAI гэтыя ўсе дадзеныя былі адкрытыя. Да, яны іх мог выкарыстоўваць любы чалавек. Яны з самага пачатку зрабілі амаль адкрытае API, праз якое гэта было магчыма. Новы віток скандалу і сварак пачаўся учора, пазаўчора, прабачце, калі выцеклі ў інтэрнэт гісторыі чатаў людзей і гэтак далей, гэтак далей. То бок там з аховай інфармацыі... Ніколі такога не было. З аховай інфармацыі там усё даволі, як вызначылася, даволі кепска. Вось, ужо DeepSeek заблакаваны быў на тэрыторыі Італіі, і нешта, мне здаецца, тое ж самае з ім адбудзецца у радзе некаторых краін. Ну, мне падаецца, што проста хутка OpenAI яшчэ што-небудзь выкаціць. Ну, ці нехта з тых краёў выкаціць нешта, што такі вось вам для ўсіх, і гэтага аналагу больш нідзе няма. Бо улічваючы, як калі Трамп прыйшоў да ўлады, давай шчыра. Трамп, ён вар'ят. Якія б дзіўныя законы ён не прыймаў, ён, нягледзячы на гэта, ён вельмі добры бізнесмен. Ну і плюс яшчэ ён і амерыканец. Плюс ён яшчэ, ён прэзідэнт, Амерыкі. Я пра тое, што ён не будзе прыймаць нейкія законы і гэтак далей, каб нашкодзіць нейкім інтарэсам Амерыкі і вось усяму гэтаму. Вось, і пры ўсім пры гэтым яго падыход да нейкага бізнесу, ён неблагі, улічваючы, што на дадзены момант ён уклаў 50 мільярдаў у крыптафонд Амерыкі. І з самага пачатку там запусціў сваю крыпту. Што ён запусціў гэтую крыпту, гэта ўсё херня, дзядзька. Каб ты разумеў, яго дачка, на дадзены момант з выхадам DeepSeek, дарэчы, таксама паляцела і крыптавалюта ўніз, асабіста AI крыптавалюты. Вось, і пры гэтым эфір таксама паляцеў уніз, але дачка Трампа, дачка, я маю на ўвазе кампанія, дачэрняя кампанія Трампу набыла сабе ў заплечнік, у партфель крыптовы 200 мільёнаў эфіру на 200 мільёнаў даляраў. Дарэчы, не так шмат для камерческай кампаніі, якая укладаецца ў крыпту. Гэта на дадзены момант самы вялікі іх актыў, эфір. Вось, і гэта дачка, гэта
не асноўная кампанія. Бо, напрыклад, у гэтага на дадзены момант у саміх штатаў на 20 мільярдаў крыпты. І 21, і 20 мільярдаў з якіх складае выключна біткоін. На Nvidia абранулася на 600 мільярдаў. Так. А згубілі яны за адзін дзень яны згубілі 1 трыльён. Слухай, цалкам не Nvidia, яны згубілі трыльён, але калі ты укладаешся ў крыпту, трэба разумець, што ты укладаешся туды на шмат тэрмін. Тут я кажу не толькі пра крыпту, я кажу цалкам пра амерыканскі рынок. Ён за дзень з выхадам DeepSeek ён згубіў 1 трыльён. Гэта вельмі вялікі удар па эканоміцы, але мне падаецца яны усё будзе нармальна, усё будзе вельмі добра, яшчэ паглядзіце. Так што закупайце эфіры біток, пакуль не позна, пакуль яшчэ можаце, дзядзькі. Хоць колькі там на 50 еўра купіць. На 50 еўра набудзьце, так, потым атрымайце 500. Агулам усіх гэтых падзей індекс NASDAQ абрынуўся на 3,5% да халеры, але ўсё з ім будзе добра, з тэхналагічнымі кампаніямі таксама ўсё будзе добра. Тут OpenAI анансавала праграму па, як яны гэта кажуць, па стварэнні працоўных месяцаў, тыпу абслугоўвання інфраструктуры, абслугоўванне энергасістэм, якія будуць абслугоўваць АІ у Амерыцы, і тыпу усё у іх будзе нармальна. Тыпу паколькі Амерыка гэта краіна, якая вось усё, што яна робіць, яна у іх ёсць магчымасць складаць аграменныя велізарныя грошы. Вось. І нягледзячы на тое, што вось там стартап DeepSeek яны выдаткавалі на саму LLM-ку каля ўсяго $6 мільёнаў, вось, што там рэзка кантрастуе з Microsoft'ом, які ўклалі толькі у OpenAI 50 мільярдаў. Вось. Тут трэба разумець, што DeepSeek не рабіў ніякай інфраструктуры аграменнай, і ўсё, чым займаўся, гэта хутчэй за ўсё ён выкачваў гэтыя дадзеныя і навучаўся на тым, што ўжо было гатова. То бок, як бы DeepSeek гэта, атрымліваецца хутчэй, гэта такая галіна ад чата GPT атрымалася, якая проста працуе дзесьці абмежавана. Таму... Гэта, ведаш, асабіста, як ты называеш, банка. Так. Можна сказаць так. Дарэчы, вось у мяне гэтыя банкі, яны ж з'явіліся, гэта не нейкі айцішны тэрмін, нешта такое, гэта неумоўны прэфаб, таму што музыкі называюць банка, гэта, напрыклад, гэта так у маёй сферы, хутчэй за ўсё, калі вы там не жылі ў Магілёве, там не рэпалі на студіі Grand Sound і гэтак далей, вы хутчэй за ўсё гэта па-іншаму называеце. Мы банкамі называлі тое, што вось у цябе ёсць скоп нейкіх плагінаў, якія ў цябе наладкаваны так ці інакш, як табе гэта трэба. То бок гэта тэрмін, якім ты проста... Гэта тэрмін, які ведаеш, магчыма, толькі ты. Магчыма. І ты, хто... Блядь! А потом такі, ствары банку. Я думаю, блядь, якую банку яму стварыць? Сука, я не разумею. Дзякуй людзям у суполкі нашай элітарнай, подписывайтесь на наш Patreon. За тое, што патлумачылі мне, што гэта і куды мне ціснуць. Так. Мой барабаншчык гэта называў пачка. Таму хуй ведае. Магчыма, у кожнага чалавека гэта мае гэта рознае значэнне. На слове пачка гэта вось. Ебаў ця пачка. Ніхуя. Ага. Нормально. Ну вось. Для мяне пачка гэта пачка папірос. Но если есть в кармане пачка. О, давайте без гэтага, калі ласачка. Вось. Microsoft. Не, што? Што? Microsoft выклала... Не, у мяне просто, калі што, ёсць яшчэ пра OpenAI дадаць. А тады кат. Мне, вось, ведаеш, з усяго гэтага, мне вельмі, курва, бесіць тое, што у чата GPT у Амерыцы ёсць такая фішка, як відэачат. Так. Ты бачыў гэта ў тыктоках? Але ў Еўропе гэта не працуе. Але ў Еўропе гэтага курва няма. Калі яно з'явіцца, я хочу, каб хадзіць такі, ось, блядь, паглядзі, ось тут, што гэта? А ён такі, гэта котка, далбаёб.
Это то ж самае, як і галасавы мод у чаце. Ты Ну, гэта гэта- будзеш карыстацца Дядька, раз... ну гэта ж рознае. Ну гэта ж я бачу, як дзяўчына ў Амерыцы пры дапамозе гэтага набыла нейкі перахаднік на сантэхніку. Блядь, мне такія гісторыі з сантэхнікай на гэтым тыдні пиздец. Дарэчы, подписывайтеся на элітарку, там, да. Дзякуючы гэтаму просто некае вар'яцтва было. Вось, і яна пры дапамозе гэтага відэа, яна зайшла просто ў магазин, яна зайшла ў краму, і адразу же толькі з уваходу яна такая, куды мне ісці, распавядае. Ён такі, так, гэта павінна быць там-то, там-то, ага, ідзі. І яна просто ідзе, вось, яна просто ідзе, і ён такі, вось, табе сюды трэба. Ён такая, так, гэта што тое? Не, гэта не тое, паглядзі яшчэ, яно павінна выглядаць так-то, так-то. Гэта тое, так, гэта яно, можаш браць. Я такі, бля, я таксама так хочу. У цябе, у тваім выпадку гэта было б, ты б запусціў гэты відэачат і такі, як мне гэта зрабіць, калі не падыходзіць сантэхнічны ключ? Яна такая, возьми суперклей і ебані на яго. Ён у цябе на наступны дзень адваліцца. Да, гэта кароткая гісторыя пра то, як Вадзім ебануў кран на суперклей. Я спадзяваўся. Мне просто трэба, каб ён тыдзень прастаяў, і ўсё, толькі тыдзень. А чаму? Заробак атрымаю. Окей. Мне просто зараз няма грошыкаў на экран. Хер ведае, калі відэамод выйдзе, вось, там... Я бачу, як хлопец трэдзіў пры дапамозе гэтага відэамоду. О, прышпільна. Ну, я ў гэта не веру, чесна кажучы. Відэамод гэта прышпільна, але мне здаецца, гэта просто функцыя, з якой просто цікава пагуляцца. Ну ось ты уяві, у цябе нешта зламалось там умоўна ў машыне, і ты такі, куды, што жаць? Ён такі, ну вось, адкруці гэта, адкруці тое. Мяне не так даўно ебанула шчыток у кватэры. Просто цалкам вырубілася электрычнасць, і атрымліваецца, што ў мяне адзін шчыток стаіць распределяльны у кватэры, адзін на гэтым у пад'ездзе і яшчэ адзін на першым паверсе. Вось. І я открываю першы, яго перазапускаю як звычайна, ён звычайна выбівае, ты яго просто пераключаеш у пазіцыю on і ўсё. Вось ён не гарыць. Я іду туды. Ебуся з тым шчытком, таму што ён закрыты на спецыйны ключ. Вось. І яго вельмі незручна было адкрываць. Я думаў, можна просто отверткай яго прагарнуць. Не, ніхуя. Вось. У выніку я з чатам GPT думаў, як яго адкрыць. Паўгадзіны на гэта страціў, адкрыў, пераклікнуў і, не працуе. Іду на першы паверх, паўтараю тое ж самае. Вось, але ў выніку... Бля, там яшчэ, ведаеш, там яшчэ і... Акрамя звычайнага ключа яшчэ і пароль трэба, блядь. У цябе просто Форт Баярд, толькі наадварот атрымаўся. Дармаму несі... Ой, блядь, дармаму, не, гэта як... Ой, я не памятаю. Карлікі ключ насіў увесь час. Ну так што ў выніку? Пачакай, што ў выніку? Ну, што ў выніку? У выніку мы падкаст запісваем, бачыш, электрычнасць ёсць нейкая. А я думаў, ты, можа, генератор просто такі, бля, ідзі пізду. Буду генератор. Ну вось, і разумееш, у чым рэч? І калі ты вось выкарыстоўваеш, калі табе нешта трэба, ты фоткаеш гэта, ці скриншотиш, закидываешь у чат GPT і забываешь про гэта. А потом ты заходишь в свою галерею, такі, блядь, что тут отбывается? А уяви, у тебя есть виды, ты такі, что гэта? І ўсё. Так я учора, ведаеш, есть же гэта тренды, у інстаграме люди выкладывают там мой снежень, мой студзень, і там выкладывают там умоўна мой студзень у 6 фотаздымках. Вось, я учора паглядзеў, мне здаецца, Яніна гэта выклала, што што адбывалася ў студні там у 6 фотаздымках. Яна учора да Янушкевіча хадзіла. Я открываю гэта сваю галерею у айфоне, а ў мяне там, ведаеш, просто 3 фотаздымка лічыльнікаў гэтае святло, вода і нешта яшчэ і скриншоты просто рознай хуйні і ніводнага фотаздымка няма. Бля, это маё жыццё. Так. Я не ведаю, я нічога не здымаю, мне і ніяк праз гэта не пакутую. Мне там усе кажуць пра тое, што вось, а я перастаў здымаць здымкі дзесьці
ну годзе 16-м 15-м вось і у выніку ніяк по гэтаму не сумую тыпу нахуя мне я ніколі і не любіў здымаць я ніколі і сам тыпу мне не падабаецца калі мяне фоткаць я не магу вось я не магу просто взять себе сфоткаць ну гэта я такі нейкі крынж нахуя нам рабіць фотаздымкі у нас вельмі шмат аўдыо засталося пасля нас таму паслухайце да ці што у нашай элітарнай суполцы ўсё яшчэ вісіць замяніць расстрэлам можна паслухаць што якім быў першы гікаўскі да першага гікаўскага да Microsoft выпусціла вялікую справаздачу аб тым як яны там сябе увогуле адчуваюць вось і выручка плюс 12%, прыбытак плюс 10%, Microsoft 365 і іх сацыяльная сетка LinkedIn, якую яны набылі яны растуць вось а с Xbox'ом прыблізна тое ж самае што са Skype'ом памятаеце выснаваў такі Skype найлепшы лепшым файлаабменнікам так вось кароч з Xbox'ом што самае простае растлумачыць ён існуе да сіх вось што мы ведаем нават агулам з улікам Activision Blizzard якія яны набылі росту ніякага не здарылася вось геймпас падаражаў Call of Duty Black Ops 6 выйшла вось яна ўвайшла ў падпіску рэлізу але Xbox гэта ну ніяк не дапамагло цалкам выручка упала на 7%, гэта улічваючы і геймпасы і продажы гульняў і гэтак далей і гэтак далей продажы кансоляў абрынуліся на 29%, падпіскі і контент на яны выраслі дарэчы на цэлых 2%. Вось лічбы па прыбытку яны ніякіх не раскрываюць вось але па словах Філа Спенсера можна это зразумець што ну вось усё чакаем на PS5 і Switch 2 эксклюзівы вось таму што вось яны анансавалі што Forza Horizon 5 выходзіць на PS5 ужо гэтай вясной вось і ўсё тыпу з гэтага моманту нармальныя гоначкі пагуляюць ну так хоць паглядзець як яно выглядае сам Філ Спенсер у інтэрв'ю не памятаю дакладна каму яны вы яго спыталі пра праблемы аптымізацыі гульняў пад Xbox Series S на што ён адказаў тыпу ну якія праблемы не праблемы да тыпу разумееце зараз рынок такі што па-перша вы абавязаны адаптаваць гэта таму што інакш яна не выйдзе нават на Series X вось а па-другое ну мы рыхтуем сваю handheld кансоль вось і тыпу вось навучайцеся на Series S таму што тады вас не будзе раздражняць гэта ўсё і вы будзеце гэта выпускаць на партатыўкі ну ён жа гэта сказаў не толькі выключна пра ён карацей так нацекнуў на тое што ну тыпу у нашай партатыўкі сістэма будзе гаўно хутчэй за ўсё магчыма нават крыху ці на ўзроўні першага сыча вось але ну вы ж разумееце гэта ўсё робіцца дзеля таго каб было прасцей працаваць з аптымізацыяй на той же Switch 2 так все такія так што яшчэ ніхто не ведае якія характарыстыкі ў сыча другога але Філ Спенсер ведае хутчэй за ўсё і ведае чувак хутчэй за ўсё і ведае я хачу нагадаць што калі выходзіў першы Switch яны адаптавалі і выпусцілі там Ori and the Blind Forest у ахуеннейшай аптымізацыі Will of the Wisp таксама выйшла там і усе вельмі моцна чакалі запуска геймпасу на Nintendo Switch і хутчэй за ўсё магчыма гэта адбудзецца на Switch 2 таму што Microsoft чаму чувак не я ў гэта не веру ты думаешь мне здаецца што геймпас гэта будзе як падпіска EA на кансолях дядька ты забыў тое што у Nintendo ёсць свая падпіска это па-першае гэта ніяк не будзе тыпу перашкаджаць хочаш онлайна покупай падпіску уяўляеш ну тыпу давай па-першае гэта Nintendo блядь яны свае грошы наўрад ці ўпусцяць і хутчэй за ўсё калі там і з'явіцца геймпас на Nintendo то ён будзе каштаваць значна больш чым ён каштуе зноў-такі факт не 10 еўра ён будзе каштаваць 20 ён не будзе каштаваць 20 будзе каштаваць 35 магчыма
цалкам магчыма. Я ў гэта веру. Але ну мне падаецца, у гэтым не будзе ніякага сэнсу, плюс гульні, якія будуць выходзіць на у геймпасе, хутчэй за ўсё тыпу яны не будуць падтрымліваць Switch 2, потому что я не веру тое, што у другім сычэ вельмі моцнае жалеза стаіць у параўнанні з першым. Не, яно хутчэй за ўсё мацней, вядома. Ну зразумела, што мацней, але не настолькі, каб умоўна тую же Call of Duty 6 пацягнуць. Вядома, не, ну тут ніякіх пытанняў. Ведаеш, цікава назіраць за Xbox'ам праз прызму кампаніі Sega і яе кансолі Sega Dreamcast. Таму што першы Xbox гэта цалкам духоўны нашчадак Sega Dreamcast. Яго нават распрацоўвала тая ж самая, ну тыпу шмат людзей, якія распрацоўвалі Dreamcast, прыйшлі ў выніку Microsoft і працавалі над арыгінальным Xbox'ам і над Xbox 360. Вось. І просто іх лёс, ён вельмі падобны. Тыпу вы распрацоўваеце кансоль на віндзе, якая вельмі зручная для мультиплатформы, для адаптацыі і гэтак далей. Вось. А у выніку, тыпу, нягледзячы на тое, што кансоль даволі моцная, яна зручная, яна даволі танная, таму што ўваход у кансолі Xbox'a нашмат меней нібыта, чым уваход у набыць сабе PlayStation 5. Ну вось зараз я ў апошні раз был у топа-цэнтры, ён па зніжкі, мне здаецца, каштаваў Xbox Series S 259 евро з адным джойстиком. Вось. Таму твои слова, потому што яна вельмі моцная, я такі прям... Не, я не кажу, што яна вельмі моцная, я кажу Series X моцная кансоль. Так. Вось. А Series S танная кансоль. То бок у тебе есть адразу яна добрая для ўвахода ў геймінг. Так, у тебе адразу две кропкі ўваходу ёсць у гэты геймінг. Вось. Ці у вас есть 3 кропкі ўвахода, трэця кропка ўвахода, вы набываеце себе Series S, разумееце, што вам падабаецца гуляць на кансолях, і набываеце себе PS5 Pro. Вось, таму, ну, слухай, гэта прышпільна. Калі выйдзе іх handheld кансоль незразумела, гэта яўна не 2025, не 2026 нават, гэта хутчэй за ўсё 27-28 год. Калі яна ўвогуле выйдзе. Калі яна ўвогуле выйдзе. Але зараз гульня падзела Microsoft такі, ну, нам цалкам не трэба, мы і на гульнях нармальна зарабляем. Слухай, у іх ёсць нармальны клауд-геймінг, і мы бачым поспех PS5 Portal. Магчыма, яны рухаюцца ў той бок таксама. Наўрад ці, бо дзядзька з клауд-геймінгам у Microsoft неяк флайт-сімулятар апошні гэтаму прамыту пазбляць. Ну так. Кароч, усё яшчэ цікава назіраць за тым, што робіцца і адбываецца з Xbox'ом, што робіць Microsoft са сваім гульнявым падпадзелам. Я ўпэўнены, што ён нікуды нахер не знікне, магчыма, толькі зноў-такі памятаючы судьбу Sega і вось увесь гэты лёс, які склаўся вакол Sega і далей, што з ім адбывалася, Sega проста спынілася выпускаць жалезякі. Вось я хацеў сказаць, бо я ўжо аб гэтым у Твиттары, мне падаецца, яшчэ летам пісаў, аб тым, што нешта мне падаецца, што хутчэй за ўсё Microsoft будзе пакрышачку памяншаць вытворчасць кансолей, ну, фізычных, і пачне глядзець больш у бок менавіта саміх выдавецтва гульняў. Так. І распрацоўкі гульняў. Бо на дадзены момант нават вядомы той факт, гэта ўжо ні для каго не секрэт, што хутчэй за ўсё большая частка гульня Microsoft будзе з'яўляцца на том же самым другім свіче, на той же самай плойкі 5 і гэтак далей. І хутчэй за ўсё яна будзе проста падтрымліваць кансолі, якія на дадзены момант ёсць, але чагосьці тыпу Xbox XS, ну, гэта ўжо наўрад ці, як мне падаецца. Магчыма, я памыляюся, і мы ўбачым яшчэ ад іх нейкую стацыянарную кансоль, якая будзе ебаць і вверх і ўніз. Ці мы ўбачым зноў-такі увесь гэты шлях. Ці мы зноў убачым Xbox One. Шлях увесь гэты замкнецца, ведаеш, і зноў-такі будзе такое, што Microsoft, як і Sega ў свой час, спыніцца выпускаць кансолі, і на іх месцы прыйдзе іншая кампанія. Магчыма. Як туды прыйшла Microsoft. Мне падаецца, з такімі гульцамі на слухай, Asus, Lenovo. Asus, бля, Apple.
Да, бля, чувак, яны ўжо Apple Vision, ну как кому яны ўжо адзін раз спрабавалі прыйсці ў геймінг. І што яны спрабавалі, господі, яны зробяць зараз атрымалася ці што? Яны зараз будзе тое ж самае, што і з Apple Vision. Будзе прыгожая прэзентацыя, будзе дахерышча магчымасцяў, і якія яна можа табе даць. Але ў выніку выйдзе кансоль за 1500 евро, якая, ну, тыпу, будзе, як, не знаю, захуенным інтэрфейсам. Ну, як будзе Switch Lite, на яе нічога не будзе, і все такі... Ну, бля, 1500, добра, давай. Не, слухай, Switch Lite добра сядзіць у сваёй, па-першай, коштавай катэгорыі, па-другое, з ёй усё нармальна. Ну, дзядзька, я табе кажу аб тым, што, ну, на будучыні, калі гэта будзе ў 30-м годзе, умоўна, на той момант, мне падаецца, жалезе Switch Lite, і усе такія, навошта? Слухай, ну, мне здаецца, у 30-м годзе, калі гэтая кансоль не будзе цябе абараняць ад радыацыі, на вуліцы, яна нахуй не будзе патрэбна нікому. Калі яна не будзе будаваць гэта вакол сябе бункер адразу, так. Партатыўны. Так, вось. Ну, раз мы ўжо пра партатыўнасць і ўсё гэта, Nintendo прэзентавала Switch 2. Як гэты мем. Да, яна правядзе закрытую прэзентацыю ў красавіку пазлівых. Вось туды пазвалі шмат каго, акрамя Джефа Кіллі, таму што, ну, мы ведаем, што Nintendo нахуй не трэба рэкламы Tencent на іх прэзентацыях. То так, бля, мне так падабаецца тое, што на апошнім The Game Awards у яго было 3 рэкламы розных відаў гульняў, але яны усе аднолькава выглядаюць. Так. Бля, Джеф Кіллі, дзякуй. Што вядома па Switch 2? Вядома тое, што усё, што злівалі, было праўдай, магнітныя джойконы, ніякіх тэхнічных спецыфікацый няма. Пазлівых мы ведаем, што ў док-станцыя будзе ўмець працаваць без Switch 2, то бок яна можа будзе ўмець запускаць розныя ютубы, нетфліксы, то бок для спажывання контента, а не для гулень. Вось, яна будзе болей, і Nintendo не прыгнула на тыя ж самыя граблі, як яны гэта зрабілі з Wii U пасля Wii, то бок гэта дакладна Switch 2, усім зразумела, што гэта іншая кансоль, якая прадаўжае першую Switch. Яны вельмі моцна не змянілі дызайн, яны яго проста дапілілі. Вось, яны пайшлі па шляху, што на халеру перарабліваць тое, што і так зроблена нармальна. Вось, усе пішуць пра тое, што джойконы крэпяцца неяк па-дэбільнаму, там ёсць вось гэты раз'ём нібыта, у які ён замыкаецца, што ён можа атламацца. Хачу нагадаць, што тое ж самае усе пісалі пра першы Switch, то пра тое, што джойконы будуць атламвацца. Яны у некаторых атламваліся, і нічога дзіўнага, нармальна. Усё будзе працаваць, прададуць нармальна. Зараз па тых злівах, што ёсць, Nintendo рыхтуецца да таго, каб прадаць у першыя месяцы да 15-25 мільёнаў кансоляў. Ну, яны на першы год плануюць тыраж у 20 мільёнаў кансолей. Ну так, там просто разбежка ёсць простое, каб пакрыць гэта ўсё. Хутчэй за ўсё гэтая кансоль будзе каштаваць 10 ад 360 до 460 евро у Европе. Што? У Европе? Так. То бок ты хочаш сказаць, што у Японіі яна будзе каштаваць на 100 евро танней? Ну, хутчэй за ўсё, як... Слухай, я кажу... Мне нешта падаецца, што там будзе 450 якіх. Я кажу, што тое, што пішуць на неагафах і ресетерах. То бок гэта ўсё трэба дзяліць, блядь, на 300 000, таму што незразумела, якая будзе коштавая палітыка ў самой Nintendo. Таму што мы зараз бачым, што там ты же самый Switch можна реально танна набыць, нават новы. Тыпу, не сказаць, што, ну, вось, давай, вось зараз зайдзем, ну, Game Room, самы, мне здаецца, самая папулярная крама ў Вільні, якая прадае ўсё, што звязана з гульнямі зараз. Самая папулярная крама з вельмі лагучым сайтам. Nintendo Switch OLED Mario Kart Edition з гульнёй і у эксклюзіўнай раскрасцы зараз каштуе 355 евро. 220 евро каштуе Switch Lite. Вось, 260 каштуе Switch Lite Hyrule Edition у гэтым афарбоўцы ў стылі Зельда. То бок гэта не аграменныя грошы, ну, калі вы там не студэнт,
і тыпу у вас ёсць заробак, хутчэй за ўсё, нават калі вы зарабляеце не так шмат, дазволіць сабе на Новы год. Не, слухай, у Европе так. Да, не, ну это я кажу, што тыпу дазволіць сабе на Новы год, знаходзячыся яшчэ раз пазначу у Еўропе, атрымліваючы больш-менш еўрапейскі заробак, нават калі вы працуеце на заводзе, вы можете сабе дазволіць Switch. Бля, я хуйно зарабляю на заводзе. Ну ты так, да цябе пытанняў няма, ты просто шмат год ужо ў гэтым, і ты тыпу вельмі каштоўны працоўнік, які ўсё ведае дасканала. Я кажу пра звычайнага працоўніка, які там ведаеш першыя месяцы працуе, і ён сабе за 2 заробка можа дазволіць набыць сабе Nintendo Switch. Вось. Таму не зразумела, якую палітыку яны абяруць, таму што Nintendo заўжды прадае кансолі. Яны спачатку каштуюць full прайс, а потым яны даволі моцна зніжаюць кошт, таму што 450 евро. New Nintendo 3DS New Nintendo 2DS XL у якісьці момант у крамах каштаваў 99 евро. Вось. І тыпу, і я набываў свой New Nintendo 2DS XL, я набываў у GameStop у Італіі за 99 евро, і яшчэ наверх у мяне была зніжка, я мог сабе выбраць два картриджа бесплатно просто. Ну, Switch Lite, да, 220 евро можна взять. Калі вось, мне падаецца, што якому-небудзь, калі у вас ёсць дзеці, ну, тыпу, гэта must have. Ну так, і тыпу не абавязкова, слухай, набываем Switch Lite, 40 евро каштуе чып з усталёўкай. Асуджаю. Ну, я ў цэлым кажу... Але... Так, тыпу, калі вы набываеце гэта для свайго дзіцяці... Так, там будзе шмат гульняў, так што лепш ужо так. Так, яму трэба спрабаваць вельмі шмат усяго, і хутчэй за ўсё ён гэта ўсё допраходзіць не будзе. Вы яму будзеце просто набываць гульні па 50 евро, так, каб... Так. То вар'яцтва. Вось. Таму я ў Switch 2 веру на 100%, ці буду браць на старце. Я як чалавек, які, ну, я не магу сабе назваць сапраўдным аматарам Nintendo. Мне ёсць просто некалькі тайтлаў, якія выходзяць на гэтай пляцоўцы, і мне яны вельмі моцна падабаюцца. Мы дакладна ведаем, што распрацоўваецца рэмайстар, хутчэй за ўсё ён ужо гатовы ляжыць, ведаючы Nintendo. Магчыма, яны выйдзе разам Breath of the Wild, да, быў рэмайстар, які будзе працаваць у 4К у стацыянарным рэжыме, вось, у якім там усё дакруціць, у яго включыць 2 DLC адразу. Вось, а калі вы праходзілі Breath of the Wild і не праходзілі DLC гэта плюс яшчэ адна Breath of the Wild па часе. Асабліва там ёсць гэта і испытанне героя, вось, і там, тыпу, там 3 данжана па 15 узроўняў кожны, і які, ну, тыпу, па ўзроўню складанасці, ну, блядь, Dark Souls, вось. Вельмі моцна раюць, што. Ці буду браць на старце. Хер ведае, гледзячы на тое, якая лінейка. Я засумаваць па Breath of the Wild не паспеў, таму што перад выйсцем Tears of the Kingdom я яго перапрайшоў. Потым я прайшоў Tears of the Kingdom, і мне здаецца, мне пакуль Зельды хопіць у жыцці. Вось, і, ну, тыпу, лут у маім сне нашмат больш каштоўны. Нібыта чым. Гэта, калі не зразумелі панчлайн, участку на Patreon, калі ласачка. Вось. Паглядзім, што анансавалі, там у трэйлеры быў паказаны Mario Kart 9, і я не з'яўляюся аматарам Mario Kart, таму ён вельмі прышпільны, і ў яго рэальна сапраўды цікава гуляць, гэты пиздец як весела, асабліва разам з сябрамі. Вось, але лепей, калі у вас вы вырашылі паспрабаваць Mario Kart, чувакі, не заходзьце адразу в онлайн. Тыпу, вы там ніколі нават на 7-е месца не ўвайдзеце, не тое, каб на першае. Я хочу... Карацей, я тут нешта лажу. У мяне, карацей, такая рэч ёсць. Я час ад часу залажу у Game Room і гляжу розныя аксесуары для Nintendo Switch, бо там з'яўляюцца, тыпу... Реально прышпільныя штукі. Так, я знайшоў трымальнік для карт, ну, для картриджаў, у форме тостера. Кайф. Бля, я тебе зараз скину. Гэта смешна. Карацей, ну, слухай, я для сябе не бачу сэнсу браць, бо, тыпу, я не тое, што нават першым свічом актыўна карыстуюся, бо
ёсць гульні, якія б я хацеў пагуляць, але зноў-такі няма часу, няма жадання гэта ўсё набываць, а прашываць сыч неяк не хочацца. Вось. Але я, у дарэчы, мяне... хутчэй за ўсё прашью сыч. У мяне да цябе пытанне. А як табе гэта... Бля, слухай, трымальнік у выглядзе тостера гэта раз'ёб. Я не але ведаю, толькі на 2 картриджы. Я не ведаю, як гэта зараз... Кароче, гэта сапраўдны тостер. Але маленькі. Але маленькі, на 2 картриджы. Ты ж прэзентацыю экрана можаш включыць. Карацей, мы заўсёды казалі, што сычы гэта вельмі добрая партатыўная кансоль. Як табе партатыўнасць другога сыча? Ну, мы ж не ведаем, якая яго партатыўнасць. Ну, да, 7,9 цэлю. Так, ён будзе экран. Але, слухай, у мяне шмат знаёмых набылі сабе Steam Deck'і, і нармальна, яны з імі ганяюць. 7 цэлю. Што? У Steam Deck'а 7 цэлю экран. А у Nintendo 7,9, да? 7,9. Ну, не ведаю. Але трэба яго спачатку патрымаць у такі руках. тлусты. Так. Яго трэба спачатку патрымаць у руках, таму што Steam Deck, у яго праблема не ў тым, што ён вялікі, а ў тым, што ён цяжкі. Вось. І тыпу, калі Switch 2 не будзе настолькі цяжкім, як Steam Deck, вось Steam Deck, ты ляжыш з ім у ложаке, ты гуляеш гадзіну, і ў цябе сапраўды адначасова біць помпуш, бля. Ну так. Жым лёжа са Steam Deck'ам. Вось. Жым Steam Deck'a лёжа. Таму трэба проста паглядзець, і я таму і кажу, што хутчэй за ўсё на старце я яго браць не буду. Але можна паглядзець на яго праз паўгады. Пойдам у топ-цэнтр, будзем шчупаць яго. Так, і хутчэй за ўсё сярод знаёмых усё роўна нехта набудзе сабе Switch 2, і можна будзе паглядзець увогуле, што ён там як цябе адчувае. Што там як справа. Так. Ну і слухайце, ведаючы, як Nintendo робіць кансолі, яны выпусцяць Switch 2, і ў ты же дзень яе прашьюць. Все нормально будзе, таму што у Nintendo самая такі слабы момант гэта зваротная сумяшчальнасць, праз якую вось кожны раз кожную кансоль Nintendo прашываюць. І Switch 2 цалкам сумяшчальнасць са Switch'ом першым. Так, яны ж сказалі, што... Дарэчы, да гэтага былі чуткі аб тым, што яны распрацоўваюць нейкую новую мадэль уваходу для картриджы. Вось, тыпу, там не будуць падыходзіць старыя картриджы з першага сыча. Будуць. Вось, так все дрэнна, але яны паказалі на прэзентацыі, яны сказалі, што вось ёсць сумяшчальнасць не толькі, тыпу, онлайн, ну, тыпу, не толькі з крамы, але ты можаш, тыпу, набыць картридж і таксама сумяшчальнасць першага сыча. Ну, калі ў цябе ёсць картриджы з першага сыча, яны цалкам сумяшчальныя з другім сычом. Тое ж самае, што было з геймбоямі. Потым картриджы з геймбоя спакойна ўстаўляліся ў GameCube. Так што я не веру ў тое, што там нешта. Кароч, гэта Nintendo. Яны ведаюць, як рабіць маркетинг і як трымаць сваіх аматараў, тыпу так, каб яны проста не отваливаліся і не ўхадзілі на іншыя пляцоўкі. Таму з імі ўсё нормально. Раней яны трымалі путан, а зараз нас. Факты. Вось. Хто яшчэ не губляе аматараў, дарэчы, Pebble Watch вяртаецца. Гэта навіна, якую я закінуў спецыйна, таму што вось я з'яўляўся аматарам Pebble, у мяне былі першыя Pebble, у мяне былі Pebble Steel Edition, вось вельмі моцна. Што? Пебле Эскабара. Заснавальнік Pebble Эрик Міджыкоўскі прапанаваў Google адкрыць заходны код PebbleOS, яны згадзіліся, вось, і цяпер ён плануе выкарыстоўваць PebbleOS у межах свайго новага праекта. Ён на дадзены момант называецца Repebble, але ён зменіць назву, таму што гандлёвая марка PebbleOS, яна належыць Google, вось. І гэта вельмі клёвая навіна, таму што я табе магу сказаць па сваіх унутраных адчуваннях, Pebble гэта найлепшыя смарт-гадзіннікі, якія ўвогуле існавалі. Што гэта? Чым яны адрозніваюцца ад звычайных?
па-першае, паказаў сваіх яны Xiaomi. былі чорна-белыя, яны выкарыстоўвалі e-ink дысплей, і яны сапраўды шмат трымалі. Вось, па-другое, яны рабілі тое, што ад іх трэба. Яны Сапраўды шмат гэта колькі? Што? Сапраўды шмат гэта колькі? Ну, калі яны новыя 2 тыдні. Ну, Xiaomi Mi Band. Ну, так. Слухай, гэта вельмі... Вось зараз было б вельмі цікава паглядзець. Просто галоўнае адрозненне ў тым, што на Pebble карыстачы звычайныя просто маглі создаваць свае аплікацыі, свае watchface, вось дызайны экранаў і гэтак далей, і гэтак далей. Кожны чалавек мог стварыць любую аплікацыю і запампаваць сабе на Pebble. І мог адправіць у краму Pebble і ўсё, тыпу. І яны былі там, большасць з іх была бясплатнай. То бок, галоўнае, што адрозніваецца Pebble ад Huawei Mi Band, гэта тое, што ты можаш стварыць аплікацыю і засунуць у свае гадзіны. Навошта? Слухай, ну гэта прывяло да, тыпу, ад гульняў... Вось якая табе аплікацыя патрэбна на гадзінніках, якой ты не можаш карыстацца на тэлефоне? І табе вось ёй зручна карыстацца на гадзіннікі. Слухай, ну трэба разумець кантэкст Pebble. Яны з'явіліся даволі шмат год таму. Яны з'явіліся ў 2016, мне здаецца, годзе, ці 18. І на момант 2017 года там існавалі Apple Watch, якія каштавалі дохуя, і былі такія, гэта больш былі дызайнерскія гадзіннікі. І існавалі там умоўна Pebble, і пачалі з'яўляцца вось Huawei. То бок гэта умоўна Series S у свеце кансолі. Так. То бок сэнсу няма ніякага. Ну, магчыма. Слухай, за ўсё мне падаецца, зараз яны будуць каштаваць значна шмат, чым у іх прышпільны дызайн быў, які мне заўжды нагадваюць чамусьці Nokia Lumia. Вось, вбей просто Pebble Watch і паглядзі. Ну, тыпу, яны квадратныя. Рабі зніжку на тое, што яны вось у 2016-17 годзе яны былі пиздец якія стылёвыя. Просто вау. Вось, таму... Ну, дзядзька, яны выглядаюць як браслеты, які будзе сігналіць, калі ты з дому выйдзеш. Слухай, так, нешта ёсць. Кароч, не, я ўсё роўна ў гэта веру. У свой момант гэта быў незвычайны карыстальніцкі вопыт. Магчыма, яны нешта прыдумаюць такога, што б магло даволі моцна адрозніваць гэтыя гадзіннікі. Слухай, а вось давай паглядзім. Яны збіралі грошы на Kickstarter. Пачатковы кошт быў 99 баксаў. Ніхуя сабе. Гэта тыпу танна? Чувак, ну на той момант, калі ў цябе першы Apple Watch каштавалі 450 еўра, а гэта каштавалі 99 і... А які ад іх сэнс зараз? Ну, зараз-то вядома, я кажу, яны знайдуць сваю аўдыторыю толькі тады, калі яны прапануюць нешта іншае. Не, яны знайдуць сваю аўдыторыю толькі ў тым выпадку, калі людзі, якія любяць Pebble, набудуць іх. Вось і ўся гэтая аўдыторыя. Ці калі яны не знізяць кошт ніжэй за колькі? Меней за 30 еўра. Не, ну, не 30-60. Ну, ось, дзядзька, а Mi Band апошні каштуе 27 еўра. А у тебе ж, ты ж зараз... У мяне апошні Mi Band. А он тебе на руцэ зараз? Не. А пакажы, які ўвогуле яго дызайн зараз? Тое ж самае, таблетка. А якой тут... Mi Band апошні 9, мне падаецца. 9? Pro? Так. Ну, Mi Band 9 Pro каштуе 89,99 еўра. Чакай. Звычайна. Звычайна. Бо я яго набываў у топа-цэнтрасе, я табе зараз скажу нават. Я магу просто ордер паглядзець. Не, я ўсё я бачу. 49 еўра, так, але я набываў яго яшчэ на зніжкі. Окей. Ну і плюс, дзядзька, бярэш, заходиш на Алиэкспрэс і адразу з Китаю замаўляеш яго за тыпу там 20-ку, мне падаецца. Бо ў мяне сябра, ён карыстаўся, мне падаецца, ён з першага Mi Band ці з другога і дакладна да 7-го ці 8-го Mi Band. Ось у яго на дадзены момант ці 7 ці 8. І ён кожны раз замаўляў яго з Алиэкспрэсу, бо гэта было значна танней, чым набываць яго ў краме тыпу ў Беларусі. Ну так. Дарэчы, вось мне ляжаць мае Apple Watch, яны разладаваны ўжо тыдні 3. Бля, у мяне раней былі... Я просто заебаўся іх заладоўваць, честно кажучы. Яны працуюць 2 дні.
вось калі я набыў сабе Mi Band, гэта калі было месяц таму, мне падаецца, я один раз іх заладоўваў за ўвесь гэты час, і яны ўвесь час працуюць, ну тыпу яны ўвесь час са мной. Цалкам на халеру не патрэбна у плане зручна глядзець паведамленні, там працуе хуйня з-пад коня. Ну то слухай, у тебе просто праца не связаная з тым, што ты не павінен праявіць паведамленне. У мяне праца павязана з тым, што ў мяне ўвогуле на руках не павінна нічога быць. Так. Вось. Я іх набыў выключна дзеля залу і ўсё, тыпу. Просто ведаеш, блядь, ну калі хто ходзіць у зал, павінны мяне зразумець, калі чалавек прыходзіць у зал, садзіцца на трэнажор, робіць свой падыход, потым бярэ телефон і просто, блядь, 10 хвілін сядзіць і утыкае тэлефон. Вось, я каб гэтага пазбегнуць, я набыў сабе часы і просто там перыядычна паглядаю, колькі часу паміж падходамі у мяне праходзіць. Вось, выключна дзеля гэтага. Для гэтага, калі таксама хадзіў у залю, і у мяне быў гэты Huawei Smart Band, так лічыўся. І у ім была вельмі прышпільная штука, ты мог просто наладаваць перапынак паміж падходамі. І ён, ты рабіў перапынак, ты просто б'еш пальцам па экрану, і ён пачынае адлічваць таймер, і калі у цябе пачынаецца новы падход, ён просто у цябе вібруе. Табе нават не трэба глядзець на... У сэнсе ён вібруе. А як ён распазнае, што ты пачынаеш новы падход? Не, ён табе сігналіць, што табе трэба пачаць новы падход. Ой, не, гэта хуйня з-пад коня, дзядзька, не. Ну, хер ведае. Ну, тыпу, паміж падходамі ты павінен сам адчуваць, як ты сябе адчуваеш. Ну, тыпу, няма такой... Разумееш, я паміж падходамі магу адпачываць 2 хвіліны, а магу 5. Тыпу, гэта выключна залежна ад твайго стану. Вось. Ці гэта як ёсць людзі, якія, ведаеш, дзеляць трэніроўкі на цяжкія тыдні і лёгкія тыдні. Ну, гэта таксама хуйня з-пад коня, таму што я вось умоўна прыходжу з працы, на якой я 12 гадзін стаяў на нагах, я прыходжу ў зал, і я ніякі. А ў мяне умоўна цяжкі тыдзень. Ну, і як мне гэта рабіць? Што мне? Не. Як адчуваеш, такі рабіць? Карацей, не аб гэтым. Ну, мне падаецца, як для аматараў пабле. Чаму не? Магчыма, хтосьці і набудзе. Гэта ж, усе гэтыя рэчы з таго часу, што вось мы гэта ўсё возраджаем, гэта зроблена выключна дзеля фанатаў, бо новую аўдыторыю, мне падаецца, знайсці ў гэтай галіне вельмі цяжка. Вось. Вельмі цяжка ўвогуле растлумачыць людзям, навошта ім смарт-гадзіннікі. Ну, так. Тое ж самае, як там, не ведаю, акуляры дадатковай рэальнасці. Тут таксама для аматараў. Ну, дадатковай, так. Так. Не, ну слухай, а глядзіш якія, бо, напрыклад, та ж мета на сваёй імпрэзе. Так, гэтых я чакаю, таму што я просто на гэта гляджу так, што яны ж выпусцілі зараз Oculus 3 з дадатковай рэальнасцю. І там распрацоўшчыкі зараз у натуральную эксперыментуюць з тым, як гэта працуе. Вось. І я гэта бачу так, што яны там умоўна пакажуць акуляры за $300, ну, хутчэй за ўсё за 500. Вось. І магчыма, там ужо будуць аплікацыі, якія ўжо адаптаваны пад гэта. Ну, слухай, не, яны ж на імпрэзе, яны сказалі аб тым, што гэтыя акуляры мы пакуль раздадзім у тэставым фармаце. Вось. Мы бліжэйшыя некалькі год іх хутчэй за ўсё не выпусцім, бо мы хочам зменшыць іх кошт. Так. Вось, але на дадзены момант тое, што зараз ёсць, яно выглядае неблага. Яны не выглядаюць, як гэта ведаеш. Ёсць жа таксама, я не памятаю дакладна ў каго, Гомзік можа памятаць. Зноў Гомзік у нашым выпуску. Ніводнага падкасту без узгадвання Гомзіка. Вось, ёсць жа акуляры AR, якія выглядаюць як звычайныя Ray-Ban, умоўна, але ў іх вось X-Reel? Я не памятаю дакладна. X, блядь. Іх паліць душка. Яна тлустая. Вось. І ты такі... Ну, акуляры ад мета, яны больш рэалістычныя. Просто самі па сабе такія даволі толстыя. Ну, так. Я спадзяюся, што яны іх таксама крышачку зменшаць. Так, вось. Таму што зараз у кітайцаў, якія распрацоўваюць гэтыя акуляры, у іх тренд такі, што яны вешаюць тыпу дадатковы блок
тыпу гэта як телефон толькі без экрана. У меты таксама ёсць такая херня. Ну але у іх гэты блок ён у цябе ляжыць умоўна ў кішэні і ён працуе тыпу по Wi-Fi. Ну можа так. У цябе умоўна сам камп'ютар у кішэні, а манітор вось у акулярах. Так, вось так. Ну тыпу гэта не там у Apple Vision гэта пауэрбанк вісеў. Слухай, тут канешне вельмі шмат пытанняў да юзабіліці і навошта яно мне ўвогуле трэба, але вось калі гэта ведаеш, у ім там умоўна ёсць там нейкі чат GPT асістэнт, вось які табе дапамагае з відэамодам і які там за цябе робіць нейкія заметкі, які дапамагае табе нешта знайсці ў краме і гэтак далей і гэтак далей. Вось я б сабе такі акуляры набыў з задавальненнем. Так, гэта прышпільна. Так. Тут Ілон Маск разаслаў пісьмо працоўнікам кампаніі X, вядомай раней як Twitter, аб тым, што тыпу X не называе. Таксама. Кароче, у Твиттера сітуацыя пізда, вось. Тут такая ситуация. Банки выдали Маску 13 миллиардов на куплю Твиттера. А я все зліў д'ябла і пасок вязал. Ноутбоксы. Вось. Яны зараз прадаюць частку гэтых запазычанасцяў, вось, і яны іх зараз прадаюць коштам меней, чым гэтая запазычанасць ёсць. То бок яны прадаюць па 90 центаў за кожны даляр. Вось. І, як зразумела, не вельмі паспяхова. Твиттер ніколі ў жыцці не быў вельмі прыбытковай кампаніяй. У яго былі часы, калі ён быў цалкам цярпеў страты, і былі часы, калі ён больш-менш працаваў у нуль. То бок Твиттер гэта ніколі... як з Reddit'ам. Ён жа такі вось колькі паўгады таму, мне падаецца, у нуль выйшаў. Так. І то толькі праз тое, што ён пачаў прадаваць даныя для навучання нейрасетак, і Twitter бы хутчэй за ўсё так і манетызаваўся, таму што гэта аграменная база даных таго, як размаўляюць людзі і тыпу як зрабіць фашысцкі і штучны інтэлект, скарміць яму ў базу даных твітаў. Калі хто прапусціў, Маск гігануў. Так. Вось, ну што сказаць, шкада гэтага дабрака. Вось. Я не так даўно заходзіў у Threads паглядзець, што там увогуле адбываецца. А ён жывы? Ён жывы, чувак, і жывы можа нават болей, чым у Twitter. Таму што толькі там зусім іншая аўдыторыя. Там аўдыторыя людзей, якія пішуць звычайна каментары ў Інстаграме. Ну ось як мы і размаўлялі, гэта так у дзеці. І там як бы калі паглядзець на вялікія камерческія акі, гэта аккаунты, якія хутчэй спрабуюць высадзіць людзей на рэакцыю, по тыпу задаць ім нейкае пытанне, бла-бла-бла. Вось. Прычым працуе ён даволі хутка, у нармальны інтэрфейс, не як у Фейсбука. Таму можа быць і так. Мастадон сабе это там усе казалі, што ўсе людзі збягуць на сервакі Мастадона і будуць жыць там. Таксама гэтага не адбылося, але Мастадон таксама сябе адчувае не вельмі кепска. Тыпу там засталася свая аўдыторыя, шмат хто адтуль сышоў, у тым ліку і ты і я. Таму што я не ведаю, ты калі апошні раз заходзіў? Я так само. Мне нема часу на гэта. Так, да, мне Твиттера вось так. Я ў Твиттер не так часто заходжу і не так часто нешта пошчу туды. Таму я апошні некалькі дзён вельмі часто заходжу, каб нагадаць, што зеркало говнаеда. Малайчына. Вось, прычым на фоне гэтага ўсяго Tesla ж таксама здавала сваю справаздачу і яна таксама рапартуе аб падзенні прыбытку, прычым там усё у параўнанні з Твиттером, як мне здаецца, яшчэ больш крынжова, таму што чыстая прыбытковасць Теслы, яна абрынулася на 70%. Вось у апошнім квартале. Па выніках 24-го кампанія зарабіла амаль 100 мільярдаў, але чысты прыбытак самой кампаніі ён знізіўся яшчэ на 6%. Вось. Tesla абяцае пры гэтым запусціць нейкія бюджэтныя мадэлі сваіх аўтамабіляў, але тут трэба разумець, што Tesla у Еўропе гэта 50 000 еўра старт. Вось. А кітаец які-небудзь у Еўропе гэта 20 000. Так. Вось.
пры гэтым Трамп прыйшоў да ўлады ў Амерыцы, Маск ему дапамог прыйсці да ўлады, ён там тыпу і ахвяраваў грошы і твіттерам ён яму таксама ахвяраваў. Вось. Але пры гэтым Трамп атабраў усе субсідыі, якія выдзяляліся на электрамабілі. Вось. У Кітаі BYD цалкам задушыла Теслу. Вось. Яна нават зараз у топ-5 кампаній, якія прадаюць электракары, не ўваходзіць. Вось. У Еўропе попыт на Теслу таксама не вельмі высокі. Самы высокі попыт на Теслу быў у Еўропе у Германії, таму што ў Германії былі субсідіі, там працавала такія моцныя былі субсідіі. Ну там працавала сістэма, што па-першае, калі ты набываеш сабе любы электракар, ты з яго вяртаеш аўтаматычна 4000 еўра назад, і плюс наверх яшчэ ў цябе ёсць знічка, і яны прадастаўлялі растэрміноўку на пакупку на 5 год пад 1,6%. То бок, ну, просто звычайна растэрміноўка. Гэта было нармальна. То бок, на 5 год 50 000 еўра, больш-менш нармальна, тыпу 10 000 еўра ў месяц. Гэта прыблізна крыху меней за 800 еўра ты плаціў на месяц пры растэрміноўкі на 5 лет. Вось. Дзесьці гаварыўся, але, здаецца, думка больш-менш празрыстая. На 5 год. Вось. Але пры гэтым усім продажы ў Германіі за 24-й яны зваліліся на 40%, таму што немцы зноў вяртаюцца да ДВСаў, рухавікі звычайныя. Вось яны больш за ўсё па 24-му яны набывалі на першым месцы BMW, на другім Шкода, а на трэцім месцы Volvo. І пры гэтым у ўсіх гэтых кампаній вельмі і не вельмі справы. Ну так, умоўна, у той жа BMW. Больш за ўсё весела цалкам. Больш за ўсё весела амерыканскай кампаніі Tesla ў Даніі, таму што кожная чацвёртая Model 3 не праходзіць тэхагляд, вось, і па агульнаму рэйтынгу продажы яна апынулася горшай за Dacia Logan, калі ты памятаеш. Калі вы не разумееце, што такое Dacia Logan, гэта той же самы Renault Logan. Вось. Ну, што сказаць? Шлях Маска гэта выхадзіць на рынок больш танных мадэляў. Вось, але на больш светлых. Але не сказаць, што тыя мадэлі Tesla, якія зараз існуюць, яны вельмі моцна нашпігаваныя чым-небудзь. Тыпу, зараз Model 3 у звычайнай камплектацыі, гэта Model 3 па факту пустая. Тыпу, таму што ты набываеш, і ў цябе няма ніхера спачатку. Таму што вось тыя людзі, якія вось у мяне сярод знаёмых ёсць 2 чалавека, якія ездзяць, адзін ездзіць на Model Y, другі ездзіць на Model 3. Вось, і абодва, мне здаецца, вязлі іх з Германіі ў Літву. І пры гэтым, тыпу, гэта людзі, якія, ну, за Model 3 чувак аддаў 54 000 еўра ў мінімальнай камплектацыі. А не, у яго быў фаркоп. Бля, Model 3 так ебана выглядае. Ну, не, слухай, гэта ўжо, тыпу, мы пра прысмакі пачынаем тут размаўляць дызайны. Тыпу. Не, ну я цалкам кажу, бо я просто хацеў згадаць, ці гэта тая, якая выглядае як іншапрышыленец. Ну так. Быццам бы дутая галава нейкая. Ну, з кібертракам таксама ніякага цуду не здарылася. Цікава, чаму? Нічога там такога не адбылося, вельмі клёвага таму. Ну, што сказаць? Ну, здаецца, у Теслы можа хутка змяніцца вельмі моцна палітыка кампаніі і палітыка маркетынгу. Мы робім ДВС. Не, хутчэй за ўсё, чувак, яны пачнуць прадаваць, як мне здаецца, гэта просто ведаючы, як зараз працуе рынок, яны могуць пачаць прадаваць машыны просто крыху меней за тое, што яны каштуюць, падняць кошты на абслугоўванне аўтамабіляў афіцыйна і плюс наверх прадаваць пакеты падпісак, як яны гэта зараз робяць на пакеты гэтага аўтапілотаў, вось, і так далее. Ну, будзе гэты падагрэў сядзенняў за грошы. Вось. Паваротнікі за грошы і гэтак далее, і гэтак далее. Я не казаў, што гэта, ну, гэта рана ці позна з'явіцца, бо чым больш будзе з'яўляцца электракараў, тым менш будзе грошыкаў паступаць кампаніям, таму што камплектуючыя не будуць закупаць. Ну... І таму вось менавіта і з'явяцца ўсе гэтыя варыянты падпісак падагрэву руля ў месяц.
Так. Ну і з'явяцца людзі, якія просто шыюць гэтыя аўтамабілі. Кароче, думка даволі, як па мне, празрыстая. Калі набыць сабе кітайца такога ж сама, ну не такога ж сама, тыпу так, З кітайцам электракар. таксама можна, ведаеш, вельмі лёгка праебацца. Я ведаю, але тыпу уваход у кітайскі электракар ад 20 000 евро. Ну і кітайскія электракары ў апошні час зроблены як кітайскія тэлефоны, ведаеш, кожны год новы і ўсё крыху лепей. Ну так, яны просто масавасцю могуць узяць і ўсё. Таму Ну такіх шмат, конечно. Тут іншае пытанне, што магчыма кітайскія машыны просто не будуць вельмі моцна пускаць на еўрапейскі рынок. Таму што тыпу Зроблю ў Кітаі. Так. Ты пачакай, зараз яшчэ і там Трамп што-небудзь падпіша чарговае. Ось. Магчыма. Ну, тыпу, абавяжа набываць Тэслы ўсіх амерыканцаў. Ці нешта накшталт таго. Калі хочаш амерыканскі пашпарт, набывай Тэслу. Я не ведаю, ён можа прымусіць змест машынаў на ДВС для усіх гэтых государственных структур. Ён можа іх прымусіць набываць электракары. Ці жылі. Ой, недзе мы гэта бачылі. Так. Вось. Таму ты хер бы з той Тэслай. Пусть спачатку, блядь, нема. Слухай, тыпу, нельга, блядь, зрабіць нармальную, зразумелую ручку, каб гэтую рэгуляваць кандзей, а не гэта рабіць на экране. Вось ты едзеш па трасе, і ты хочаш сабе, не ведаю, кандзей врубіць паболей. Табе трэба клікнуць, клакнуць на іншую... Клікнуць, клакнуць, да? Пёрнуць, крякнуць, блядь. Так. Ты хочаш переключыцца ў іншую вкладку, чтобы гэта паправіць, ты тыкаеш не туды, потым на новы тыкаеш, потым пальцам павялічваеш гэта. Короче, такое, блядь, юзабіліці, як па мне, хуйня з-пад коня. Ну вось, раней, блядь, былі вось гэтыя тумблеры, блядь. Ну, слухай, я б не вельмі моцна пакутаваў, калі на руле пераключаліся трэкі. Я не вельмі моцна пакутаваў, калі былі кнопачкі і гэтак далей, Таму... У мяне ў ўсіх тачках у майго бацькі былі кнопачкі на руле, але ніколі яны не працавалі. Потому што калі ты набываеш гэтую машыну, яна ўжо хутчэй за ўсё была ў карыстанні, яны ўжо да цябе прыязджае, і яна ўжо не працуе, гэтая кнопка. Ну, хутчэй за ўсё так. І ты нават не ведаеш, што палова з іх робіць. Так. Netflix і Ведьмар. Бля, дайце ім памерці. Што мертво павінна быць мёртвым. Вось, шоураўнерка Ведьмара Лорен Хісрык намякнула, што 5-й сезон не стане фінальным, таму што гэта не азначае канец гісторыям у сусвеце Ведьмара. Мне вось цікава, зараз спойлеры да кніг і серыялу. Ну ён жа, блядь, напрыканцы памірае. Ну, тыпу, куды, блядь? Так а пры чым тут ён? Ну, да чаго? Тут жа кажа, што гэта не азначае канец гісторыі. Гісторыяў па свеце Ведьмара. Ну, тыпу, яна пайшла па шляху кіберпанку, ведаеш? Гэта такі вялікі сусвет, дзе можна проста ўзяць рандомнага чувака і такі оп-оп-оп. Але гэта, блядь, не так. Гэта не так працуе. Так, ну, я не ведаю, наступны будзе які-небудзь Ведьмар, але замест Геральта ўжо будзе лета. Вось. Ці зіма. Я ж пра лета з гулеты. Короче, да, я не ведаю. 4-й сезон выходзіць у 25-м, фінальны 5-й у 26-м, 11 лютага, то бок праз 10 дзён ад нашага запісу выйдзе Вядзьмар сірэнных глыбінь, гэта анімэ. Вось, і, ну, вось, дарэчы, гэта можа быць цікава. Бо апошняе анімэ па Ведьмару было дастаткова цікавым і, ну, типа... Ну, оно было дастаткова сярэднім, тыпу, не сказаць, што оно было кепскім, на адзін раз пойдзе, тыпу, пасядзець пад гарбату дома. А нешта ты зараз глядзіш на 2 разы? Ну, вядома. У мяне была ідэя толькі пераглядзець, магчыма, першы сезон Аркейну, але я потым не другога. Дастаткова? Ну, так. Вось. Што у нас з табой застаецца апошняя навіна, гэта вельмі неверагодная гісторыя пра, зараз працытую, вучні супраць інфіцыраваных выкладчыкаў і касмічнай ебаніны вяртаецца. Вось. Перазапускаецца культавы фільм жахаў «Факультэт»,
які я ў сваім дзяцінстве паглядзеў 100-500 мільёнаў разоў. Сур'ёзна? Ну, я не ведаю, чаму. Ён у мяне быў на касеце, ён мне падабаўся. Ён быў крыповы і гэтак далей, гэтак далей. Мне падаецца, я яго Можа таму, што мне ўжо ў дзяцінстве падабалася тое, што нехта нюхае наркотыкі. Вось. Таму што, калі вы памятаеце факультэт, зараза якраз такі праз наркотык распастранялася, якія яны нюхалі з нейкіх колбаў. Вось. Адзін раз, калі я яго глядзеў, гэта быў агляд на яго. Ну, вось гэта, ведаеш, аглядчыкі трэш-боді, хоррор, роуд-муві. Так, зараз яго, тыпу, глядзець, гэта сабе не шанаваць, таму што, ну, тыпу, ён як мінімум не цікавы, і зараз ён глядзіцца не як фільм жахаў, а як больш камедыя. Таму хер яго ведае, навошта хто ўвогуле хоча перазапуску гэтай хацеў сказаць франшыза, але не сказаць, што гэта настолькі паспяховы фільм. Ён, канешне, культавы, але ён культавы праз, ведаеш, праз ВХС-касеты, таму што вось тады распастраняўся. Ну, гэта як было з гэтым, я не памятаю, як на пераклад АЛДС. Я не ведаю, што гэта. Злавешчыя мертвецы. Окей. Вось. Я іх таксама не глядзеў. Не глядзеў? Раю паглядзець. Першы, мне падаецца, фільм вельмі добры. Ці нават усе. Слухай, я ў гэтым бачу вось лёс Хеллрайзера. Вастаўшы ззада. З Пінхедам. Памятаеш, чувак, у якога гэта тарчалі. Вось гэта тое ж самае. Яго там перазапускалі 1000 разоў і гэтак далей, і гэтак далей. Поспеху першых фільмаў ўсё роўна не будзе. Гэта як любы гэты вось маньячэла з таго часу, тыпу Джейсаны, да. Пятніцы ці гэты Фредді. Калісьці памятаеце, быў Фредді Крюгер. Як справы, дзеды. Да. Хер ведае. Ну, тыпу, паглядзім на глістоў на нова. Ну, не памятаеш факультэт. Там, тыпу, калі яны выходзілі на свет. Не на свет, калі дождж ішоў, у іх вылазілі хуёвіны, да. Хер ведае. Я б увогуле не звярнуў бы увагі на гэта ўсё, калі б я гэта не глядзеў у дзяцінстве. Магчыма, яны якраз такі глядзяць вось на аўдыторыю такіх, як я, якія гэта глядзелі на ВХС-касетах, але тады чаму вы не перазапусціце, я не ведаю, газонакасільшчыка, напрыклад. Існаваў таксама... Ці Палена. Таксама крынж. Гэта, я не ведаю, гэта мой жах дзяцінства. Мяне оставили просто перед тэлевізорам у навагоднюю ноч. Сказалі, ну паглядзі што-небудзь. Я ж думаў, ну там які-небудзь навагодні трэшак будзе, тыпу камедый. А там показывали Палена. Калі хто не ведае, не ведайце далей, калі ласка. Вось. Неяк так. Да. Дзякуй, што былі з намі. Вось. Там лайк, шэр, патрыён, падпісачкі. Заставляйце нам каментарыкі, але ўсё роўна дасюль ніхто не заслухае, як звычайна. Вось на Spotify таксама можна застаўляць каментарыкі, ці што. Вось мы іх таксама чытаем і час ад часу на іх адказваем. Ці што? Ці што? Ну ты некалькі раз. Усё, пока. Давай.